Вітаю, сябры, вы на канале Відзіку, мікрафона Руді, значыць час для гульнявых навін. Сёння ў выпуску выхад вялікага DLC да Elden Ring, прэв'ю да Black Myth Wukong і чарада хорараў. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтара. Пагналі! Да сусветна вядомы Elden Ring выйшаў доўгачаканы дадатак Shadow of the Earth 3. Пікавы онлайн гульцоў у Elden Ring у Steam ледзь не дайшоў да 800 000 чалавек. Гэта самы высокі паказчык пасля сакавіка 22 года, калі быў пастаўлены рэкордны онлайн у 950 000. Пэўна, пры ўсіх сваіх плюсах да гэтай лічбы новы твор Міядзакі не дацягне. Карыстальніцкі рэйтынг у Steam быў ад пачатку вельмі станоўчы, але праз некаторы час пачаўся сапраўдны рэв'ю бомбінг, бо нечаканая складанасць новых лакацый выклікала ў пэўнай групы геймераў абурэння. Прычым, па даных аналітыкаў, большасць з водгукаў пакінулі кітайскія геймеры. Якога бы ўзроўню не быў ваш персанаж, хоць самы люты імба-забойца, узровень ворагаў DLC уладкуецца пад вас, што зробіць вандроўку пад ценем ДРВР тым яшчэ выклікам. Босы лютуюць, простыя мобы б'юць вас нібыта навічка, і праз гэта была незадаволена частка геймераў, што апанавалі інтэрнэт каментарамі пра занадта складаную гульню. А вось крытыкі сустрэлі гульню з самымі цёплымі абдымкамі, і рэйтынг гэтага абнаўлення нават вышэй, чым у знакамітага дадатку «Кроў і віно» да трэцяга ведзьмара, які доўгі час панаваў на першым месцы адзнак Metacritic. І да гэтага ўсяго ў гульні з новымі 25 гадзінамі геймплея не дадалі ачыўкі. Для даўніх прыхільнікаў From Software такая сітуацыя з дасягненнямі не з'яўляецца нечым нечаканым. Студыя звычайна не дадае дасягненні з рэлізам DLC для сваіх гульняў, выключэннем стаў толькі дадатак The Old Hunters для Bloodborne, але гэта можна растлумачыць эксклюзіўнасцю на PlayStation. Дарэчы, з усіх гульняў From Software Міядзакі для сябе вылучае менавіта першую Dark Souls і Bloodborne. Нагадаем, што сам распрацоўшчык вельмі нават не супраць камп'ютарнага порта апошняй. Міядзакі прызнаў, што крыху перабраў з атрутнымі балотамі ў Elden Ring, але ён атрымаў з гэтага пэўныя урокі і ўвасобіў іх у балоце, якое ўсё ж чакае гульцоў у DLC. Гульня выйшла 21 числа на асноўных платформах і даступна ў Беларусі за $26, Польшча 250 злотых. Журналісты падзяліліся ўражаннямі ад Black Myth Wukong пасля двухгадзіннага дэма з пачатковага этапу гульні. Нагадаем, тварэнне Game Science заснавана на знакамітым кітайскім рамане «Падарожжа на захад». Пасля азнаямлення з Black Myth Wukong прэса сышлася ў меркаваннях, што тайтл толькі нагадвае Souls-like, але такім насамрэч не з'яўляецца. Абраны ці Сунь Укун не можа блакаваць ці парэрываць, рухаецца хутка і спрытна, ды круціць кійком, каб адбівацца ад снарадаў, якія ў яго ляцяць. Але ў сутычках на блізкіх дыстанцыях давядзецца выключна адхінацца. Дарэчы, кій – адзіная зброя персанажа. Ухіленні выкананы ў духу падобныя сістэмы з Байанета. Герой можа вельмі хутка ўхіляцца да 3 разоў, але пасля трэцяга прыйдзецца даволі доўга чакаць аднаўлення ўмення. Кароль малпаў можа выкарыстоўваць заклёны, для якіх патрабуецца мана. Напрыклад, ад самага пачатку ў яго арсенале прысутнічаюць чары здранцвення. Таксама герой з'яўляецца майстрам пераўвасабленняў, і адна з формаў персанажа пераўтварае яго ў мацнейшую істоту, падобную на ваўка з магутнай суператакай і імгненным рыўком. Аднак гэта маска знікае ўжо праз хвіліну-дзве ці нават хутчэй, калі прапусціць занадта шмат урону. На лакацыях, якія выглядаюць, дзякуй богу, адносна лінейнымі, можна знайсці экіпіроўку. Браня дае больш бонусаў, калі апрануць на сябе некалькі элементаў з аднаго набору. Часам на шляхах сустракаюцца дадатковыя сцяжынкі, якія прыводзяць да скарбаў ці карысных прадметаў. Па словах распрацоўшчыкаў, рэлізная версія праекта будзе больш свабодная, таксама прапануе квесты ад NPC. Журналісты пахвалілі Black Myth Wukong за цікавыя сутычкі. Рэпартёр IGN назваў іх вясёлым танцам, які складаецца з ухіленняў і пошукаў магчымасцяў для ўдару. У гульні агрэсіўныя ворагі і бязлітасныя босы, якія абавязкова дадуць прыкурыць у другой фазе. Пакуль што Black Myth Wukong больш адчуваецца як сучасная God of War, чым Dark Souls. Чакаем на ПК і PlayStation 20 жніўня, бо на Xbox рэліз гульні пакуль адкладзены і, імаверна, праз асобную дамоўленасць з кансольным канкурэнтам. У Беларусі балючая $60, Польшча 250 злотых.
Польская компания 11-bit апублікавала новае відэа, што раскрывае адзін з аспектаў будучай прыгодніцкай стратэгіі The Alters. І яно атрымала назву «Што калі?». Адказ на цэлы шэраг пытанняў аб мінулым героя, якія пачынаюцца з «Што калі?», стане ключавым для выжывання ў The Alters. Раней дэмаверсія гульні з'явілася ў Steam і атрымала пахвальныя водгукі крытыкаў і трапіла ў дзясятку самых папулярных у рамках фестывалю дэма-гульняў. Распрацоўшчыкі ўспамінаюць, што ствараючы жыццёвы шлях Яна, галоўнага героя, апыталі ўсю каманду, а якія прынятыя ў жыцці рашэнні яны самі жадалі б змяніць. У выніку сабралі паваротныя моманты, злучаныя як з кар'ерай, так і са стасункамі. Аўтары The Alters спадзяюцца, што хаця б адзін выбар Яна акажацца сугучным гульцам. Нагадаем, касмічны працоўны Ян Дольскі аказваецца адзіным, хто выжыў пасля крушэння на невядомай планеце. І зараз ён павінен знайсці спосаб засцерагчыся ад пагібельнай спёкі узыходзячага сонца. Выйсце аказваецца нечаканым. Ян можа ствараць іншыя версіі сябе, якія зрабілі іншы выбар на жыццёвым шляху. У The Alters усё яшчэ няма даты рэліза, але гульня павінна выйсці на ПК і кансолях у гэтым годзе. Старонка Steam у Беларусі даступна. Ubisoft ізноў выпусціла ў Steam былы эксклюзіў уласнага лаунчера Avatar Frontiers of Pandora. Сама гульня выйшла ў снежні 23 года на ПК і кансолях, а зараз даступна на платформе Valve, дзе да 11 ліпеня прадаецца са зніжкай у ажно 40%. Аднак самі гульцы Steam аказаліся не ў захапленні ад рубяжоў Пандоры. Шутер сабраў срэднія водгукі, ў негатыўных рэцэнзіях палаялі аптымізацыю, працяглыя загрузкі і багі, а таксама другасны гульнявы працэс па лякалах серыі Far Cry. У пазітыўных аглядах хваляць прыгожыя краявіды і наяўнасць дасягненняў, не прывязаных да Ubisoft Connect. Пікавы онлайн Avatar Frontiers of Pandora ў Steam дасягнуў ажно 1100 чалавек. Гульня даступна на 3 асноўных платформах, а ў ліпені атрымае першае сюжэтнае дапаўненне. У Беларусі недаступна. Польшча 174 злотых. 18 числа выйшаў хоррор Still Wakes the Deep, і большасць рэцэнзентаў палічылі яе нуднай. Пры гэтым высока ацанілі сцэнарый, гульню акцёраў і змрочную атмасферу трылера. Таксама адзначылі, што стваральнікі арыентаваліся на класічныя жахі, у прыватнасці чужога і нешта. А вось гульнявы працэс палічылі аднастайным і сумнаватым. Вось адзін з водгукаў. Моцны сеттынг, прыгожае візуальнае афармленне і аўтэнтычная гульня акцёраў даюць Still Wakes the Deep усё, каб стварыць запамінальныя ўражанні, але яна не можа прапанаваць нічога інавацыйнага. На закінутай нафтавай вышцы, поўнай мутантаў, заўсёды жудасна, але ніколі не бывае па-сапраўднаму страшна. І хоць гульню ніяк нельга назваць дрэнна зробленай, яна таксама ніколі не бывае па-сапраўднаму захапляльнай. Я не шкадую аб сваім кароткім візіце на небяспечную нафтавую вышку 1975 года, але пакуль жанр хорару рухаецца ў некаторых уражлівых і унікальных напрамках, Still Wakes the Deep, здаецца, трохі затрымалася ў мінулым. Канец цытаты. Гульня даступна на асноўных платформах, таксама і ў Беларусі за амаль $16, у Польшчы 145 злотых. Да гэтага яна даступна і ў Game Pass. Аўтары тактычнай RPG Flint Treasure of Oblivion прадставілі свежы геймплейны трэйлер, дзе нагадалі пра ключавыя асаблівасці прыгоды. Сюжэт навінкі раскажа пра капітана Флінта, які са сваёй камандай і сябрам Білі Бонсам адпраўляецца на пошукі скарбаў. Саму гісторыю, дарэчы, падаюць у фармаце аніміраванага комікса. У працэсе падарожжа героі змогуць ацаніць мясцовы маляўнічы свет піратаў, створаны з дапамогай Unreal Engine 5. Гульцы наведаюць як французскі горад Сен-Мала, так і разнастайныя землі Цэнтральнай Амерыкі. Іх чакаюць джунглі, лясы, пячоры і многія іншыя цікавыя месцы. Таксама карыстальнікі будуць адбіраць удзельнікаў уласнага экіпажа, кожны з якіх валодае асаблівымі навыкамі. Бітвы праходзяць з дапамогай карты і кідкоў касцей, якія пры гэтым можна паляпшаць. А удзельнікі каманды будуць паступова адкрываць дадатковыя карысныя ўменні. У свежым роліку якраз можна ўбачыць розныя гульнявыя лакацыі і баі, якія праходзяць не толькі на вуліцах гарадоў, але і на палубах караблёў. Рэліз Flint Treasure of Oblivion запланаваны на гэты год для асноўных платформ. Старонка Steam у Беларусі даступна.
Стваральнікі гумарыстычнай пясочніцы God Simulator 3 выпусцілі дадатак Multiverse of Nonsense. Ён адчыняе дзверы ў вар'яцкі мультысусвет, які прыйдзецца ратаваць у тыповым казліным стылі. Устым дадатак атрымаў станоўчы рэйтынг, гульцам спадабаліся унікальныя лакацыі, ацылкі і вялікая колькасць новага контенту. У Multiverse of Nonsense гульцоў чакае новая маштабная прыгода з новымі захапляльнымі заданнямі, сумнеўнымі персанажамі і камянямі нестабільнасці. Сярод галоўных асаблівасцяў дапаўнення адзначаюць 8 новых гульнявых коз, новую карту і сюжэт, больш за 100 новых прадметаў, перамяшчэнне па сусветах і сістэму дыялогаў. Дадатак даступны на ўсіх платформах, у Беларусі каштуе $8,5, Польшча 68 злотых. Арыгінальная трэцяя частка казлоў даступна ў Game Pass. Выдавецтва Saber Interactive прадставіла адзіночны хорар ад першай асобы ў сусвеце ціхага месца Джоні Красінскі. A Quiet Place: The Road Ahead. Першапачаткова гульню анансавалі яшчэ ў 21-м, плануючы выпусціць яе ў 22-м. Дзеянне гульні разгорнецца ў знаёмым фанатам свеце, які падвергся нападу небяспечных пачвар. Сляпыя істоты рэагуюць на любы гук. Уварванне монстраў запусціла серыю катастроф, якія фактычна прывялі да апакаліпсісу. І зараз выжыўшыя вымушаны хавацца ад пачвар. Хорар распавядзе новую гісторыю тым жа сусвеце, дзе маладая дзяўчына змагаецца з разнастайнымі небяспекамі і спрабуе вырашыць канфлікты, звязаныя з яе сям'ёй. Для выжывання ёй давядзецца выкарыстоўваць любыя прылады і пераадолець разнастайныя перашкоды, пры гэтым не выдаючы ні гуку. Мяркуючы па роліку, гульцам трэба будзе хавацца ад монстраў, адцягваць іх увагу і пазбягаць шумных прадметаў. Дарэчы, хто незнаёмы з кіно «Ціхае месца», раю да азнаямлення. Рэліз гульні запланаваны на гэты год для асноўных платформ. Старонка Steam у Беларусі даступна. І яшчэ адзін хорар у стос. Hitori The Production апублікавала трэйлер з даты рэліза хорар-шутера Supernatural. Гульня не мае нічога агульнага з серыялам звышнатуральнай, акрамя таго, што на экране будзе рабіцца нейкая дзічына. Завязка сюжэта класічная. У ролі прыватнага дэтэктыва Уайта трэба даследаваць пустую хату, вырашаць галаваломкі і разбірацца ў узнікненні пакаёўкі місіс Сьюзан. У пэўны момант галоўны герой атрымае зброю, таму па паранармальных сутнасцях дазволяць і пастраляць. Але ключавая асаблівасць гульні — узаемадзеянне праз мікрафон. Гульня заўсёды чуе геймера, і чым гучней ён ускрыквае ці кажа, тым мацней яго будуць прасаваць тагасветныя сілы. Аднак распрацоўшчыкі намякаюць, што часам лепш пагаварыць з прывідам, чым проста маўчаць. Абяцаюць 3 канцоўкі і цікавыя галаваломкі. Праўда, працягласць прыгоды складзе ўсяго 2 гадзіны. Выйдзе Supernatural 15 ліпеня на ПК. Старонка Steam у Беларусі даступна. Па рэлізах бягучага тыдня нічога звыш цікавага паказаць вам няма. Але ж адзначу, што на мінулым тыдні Warhammer 40 000 Boltgun абзавялася дадаткам Force of Corruption, якое прыўнесла ў бумер-шутер кучу контенту. Таксама для ўсіх уладальнікаў базавай гульні выйшла абнаўленне з рэжымам Орда. А 24 числа ў панядзелак павінна выйсці маштабнае абнаўленне Economy 2.0 да гарадабудаўнічага сімулятара Cities Skylines 2. Тут нас чакаюць шматлікія змяненні, і вашы гарады сутыкнуцца з падзеннем даходаў, ростам беспрацоўя, масавымі пераездамі жыхароў у больш даступнае жыллё і, што цікава, хвалямі смерцяў, якія за пару месяцаў знішчаць практычна ўсіх пажылых гараджан. Вось такая бязлітасная пенсіённая рэформа. На гэтым усё. Дзякуй за ўвагу. Не забывайце націскаць лайкі і падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі контенту і аўтара. Падпісвайцеся на відзік і праглядайце асноўнае размоўна-гікаўскае шоу на канале. Асаблівая падзяка спонсарам з Patreon і YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка няцэнная, і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!